Экватар пераадолены. На Гомельшчыне засеяна амаль 140 тысяч гектараў кукурузы. У гаспадарцы Камсамольск Рэчыцкага района культура стратэгічна важная для забеспячэння харчовай бяспекі. Галоўная мэта сельгаспрадпрыемства – яшчэ больш умацаваць кармавую базу для пагалоўя. Дапамагае ў гэтым маштабнае тэхнічнае абнаўленне. Зараз на полях працуе абсалютна новая тэхніка, атрыманая пры падтрымцы дзяржавы. Сучасны трактор, магутная сеялка и культиватор. В хозяйстве техника обновляется. В этом году дали 4 единицы. У нас уже все настроено. Кукурузу все ложится красиво, сеялка, спасибо, новая, все хорошо, все супер, красиво, все сеет как положено. У гаспадарцы робяць стаўку на насенне айчыннай селекцыі. Зараз асноўныя сілы кінутыя на збожжавую групу. Умовы працы лёгкімі не назавеш. Мясцовыя глебы пясчаныя з невысокім балам урадлівасці. Аднак гэта не перашкаджае аграрыям нарыхтоўваць паўтарагадовы запас кармоў. Сакрэт высокай прадуктыўнасці просты. У глебу своечасова уносяць неабходныя вадкія азотныя і арганічныя ўдабрэнні. Я думаю, что в этом году мы увеличим заготовку сенажа, потому что, будем так говорить, задел есть. Мы уже посеяли порядка 400 гектар однолетних культур. В смесях овес с горохом зернобобовых посеяли, чтобы положить качественные корма и вовремя подготовить площади. Усяго ў Рэчыцкім раёне пад кукурузу адвялі больш за 20 тысяч гектараў.